Калі я пачала працаваць над гэтай маленькай стужкай, я перагледзела шмат архіўных дакументаў і зразумела, што гісторыя ЗБК – гэта гісторыя людзей, якія былі і ёсць неабыякавыя да бацькаўшчыны адзін да аднаго. Таму распавядаць буду пра людзей праз прызму дакументаў, першым з которых ёсць камунікат нумар 1 галоўную праву згуртавання беларусаў Канады. Паводле камунікату 28 лістапада 1948 года на сходзе беларусаў Таронта скліканай ініцыятыўнай групай беларусаў было пастаноўлена стварыць беларускую нацыянальную арганізацыю пад назвай «Згуртаванне беларусаў у Канадзе». На гэтым сходзе была выбрана часовая галоўная ўправа ЗБК і наглядная рада. Сярод іншых прынятых пастановаў найважнейшымі былі звярнуцца да беларуса агульна індывідуальна, каб уступалі ў рады сяброў ЗБК і каб уцягвалі з сабой іншых суседніх беларусаў, утварыць у як найхутчэйшым часе аддзел ЗБК ў Таронта, прыступіць да стварэння аддзелу ЗБК на правінцыі і звярнуцца з заклікам да беларусаў аб складанні ахвяраў на арганізацыйны фонд ЗБК. На сходзе быў прыняты праект статуту, дзе былі пералічаны мэты арганізацыі. Вось яны. Згуртаванне ўсіх беларусаў, пражываючых на тэрыторыі Канады, маральная дапамога сваім сябрам, матэрыяльная дапамога сваім сябрам, культурна-асветніцкая праца сярод беларускага грамадства ў Канадзе, абарона палітычных інтарэсаў беларускага народу і беларускай эміграцыі, дапамога беларускім уцекачам. Чынным сябрам ЗБК можа стаць кожны беларус, пражываючы на тэрыторыі Канады, які мае скончаных 18 гадоў і стаіць на грунце акту 25 сакавіка. Мне здаецца, менавіта таму, што на першым месцы стаяла маральная і матэрыяльная дапамога сябрам, людзі пачалі масава далучацца да арганізацыі. Таронта, 79 заяваў. Адукацыя вышэйшая, 3 класы, 4, 7. Прафесія працаўнік і інжанер, ураднік і земляроб, сталяр, настаўнік, каваль, дантыст і хатняя гаспадыня, тэхнік, селянін, агароднік. Манрэаль, 16 заяваў. Кравец, часовы майстар, бухгалтар, аграном, кінамеханік, інжанер-хімік, краўчыха. Ашава, 11 заяваў. Сярод іх каваль, настаўнік, працаўнік. Гамільтон, 13 заяваў. Медсестра, сваршчык, работнік. Лондон, 19 заяваў. Форман, каваль, працаўнік, аўтамеханік, лекар, сталяр. Вінніпег, 2 заявы. Атава, 3 заявы. Садбері, 8 заяваў. Адукацыя ў асноўным 4, 5, 6, 7 класаў. Усе мужчыны. На гэтым здымку 1949 году царкоўны хор Таронта. Па цэнтру Кастусь Акула, першы старшыня згуртавання беларусаў Канады, адзін з заснавальнікаў арганізацыі. А гэта яго заява, складзена ў снежні 48 года. Край – Беларусь, веравызнанне праваслаўны, нацыянальнасць Беларусь, прафесія працаўнік, сямейны стан адзінотны. Яшчэ адна заява, Навіцкі Валер'ян, край Віленскі, нацыянальнасць Беларусь, сямейны стан жанаты. Заява Алексея Грыцука, край Польшча, прафесія настаўнік гісторыі, сямейны стан адзінокі. Заява Барыса Рагулі, прафесія лекар, сямейны стан жанаты. Заява Владыкі Мікалая, Міхась Мацукевіч, месца народжання Мотыль, краіна Беларусь, сямейны стан Дзяцюк. Заява Міколы Ганько, паглядзіце, край Польшча, закрэслена, Беларусь. Часовае падсведчанне Жукоўскай Раісы, з горада Пружан. Хведар Баслык, асвета 5 класаў школы, сямейны стан кавалер. Галэцкі Пётр, мясцовасць народжання Ленінград, край Расія, нацыянальнасць Беларусь, сямейны стан самотны. Заява напісаная ад рукі, імя Франук, прозвішча Біль.
Сямейны стан кавалер, асвета 5 класаў народнай школы. Як вы заўважылі, большасць чальцоў ЗБК ў той час гэта самотныя хлопцы і мужчыны. Калісьці Марыя Ганько расказвала, што першы раз у залі яна ўбачыла шмат мужчын, якія стаялі кругам і спявалі песню журбу. Паслухайце, што яна расказвала. Калі мы соберемся, мы всегда памятаем тых, которые нібы были более активные. Калі мы забыліся и не вспоминаем ніколі тых, которые пачалі, которые з вялікім энтузіязмам далучыліся до ЗБК. І яны працавалі болей нават ад тых, што пра іх чуем. Чаму? Таму, што яны ахвярныя былі. Адзін секрет ніхто не ведае. Ніхто ніколі не вспоминае пра тое. Як гэта сталася, што прыехалі бедныя, нічога не мелі, з торбамі і маглі купіць сабе будынак. Чи гэта прыйшло каму ў галаву? Но яно нікому не прыйшло і ніхто нікога не пытаўся. Гэта было так. Кажа, гэта было так, што калі мы сабраліся на зале, не на залю, у кагось нанімалі тады, і сказалі, чи мы не можем мець сваё. Одноголосно сказали, будем мець сваё. А як будем мець? Як пачаць? Пачалі, афервалі 1 гадзіну працы дзення. Ну, 1 гадзіну працы на тыдзень. Ну, я далей до Миколы кажу, а я говорю, хто што здаваў? Не скажу. Мелі такую, зрабілі ліст, написали, там прозвішча, каждый пісаўся, як умеў. Вы самі ведаеце, не ўсе былі адукаваны. Тады былі бедненькія хлопчыкі, маладзенькія. Каждый тыдзень давалі сваю гадзіну працы. Уже здесь 25-30 центаў. Такі іх быў пачатак. І яны сабралі паказную суму праз даўжэйшы час. І тады тыя, которые крышку лепей зараблялі, бо хлопцы з лесу ўжо прыехалі, на кантракце былі, і сабралі на даун-пэймент, так званы, на 1000 купілі. Разумееце, гэта ж не было ў адным тыдні, ў адным годзе. І пра гэта ніхто ніколі, ніхто не сказаў пра гэта, што гэтыя бедныя маладыя хлопчыкі, которые прыехалі, і яны сабралі гэта першы пачатак, гэты даць гэтых сколько там, я не ведаю нават сколько тысяч, было пара тысяч, так. І яны купілі. А зараз унікальныя архіўныя кадры святкавання 25 сакавіка ў 1989 годзе. Прайшло 40 гадоў, і ўжо цяжка пазнаць тых маладых людзей са старых здымкаў. Але ж адно засталося нязменным – адданасць бацькаўшчыне. Гучаць словы уладыкі Мікалая. Дорогие мои, и я закликаю всех вас, не шкадуйте працы и сродков на отречение своего народа. Шануйте и любите свою родную мову, белорусскую, свою культуру, вывучайте историю своего народа, а понад усё верьте у батьківщину свою, у святую Беларусь. Калі я праглядывала гэтыя кадры, я раптоўна ўсвядоміла, што з цягам часу нічога не змянілася. Гэтыя людзі, так же, як і мы з вамі, жылі, кахалі, спявалі, змагаліся, спрачаліся, гаравалі. Гісторыя працягваецца. Мяняюцца твары і праз шэраг партрэтаў тых, хто ўзначальваў арганізацыю розныя перыяды, адчуваецца сувязь гадоў і пакаленняў.
приходять, дні адходять, дні лятуть. Бицам рек бурлівих хвалі удаль пливуть. Шмат гадов тут на вигнанні в чужині. Треба мучиться душою, серцем мне. Навокол нигде не угледишь родных хат, не протягне рук зычливо родный брат, не поделишь новодумок с никим тут, не пригорне в одиночестве родный клуб. Свой, тутейший, Чого хочеш, долі, лепшай, якої долі, хлеба, солі, чого болі, землі, волі, хліба, солі, землі, волі, хліба, солі, землі, волі. Де народився, своєї вёсы, де хрестився, при дорожці, чим отвінчен, кров'ю, потом, чим бить хочеш, не бить скотом, кров'ю